Ужо 100 гадоў вядуцца спрэчкі, адбылася БНР як дзяржава або не. Але я ў вас спытаюся, што ёсць галоўным сведчаннем прыналежнасці чалавека да дзяржавы? Правільна, пашпарт. Ад першых дзён існавання Беларуская Народная Рэспубліка пачала дамагацца свайго пачэснага пасаду між народамі, дыпламатычнага прызнання. Дзеля таго, што ўрад быў новы і не меў поўнага кантролю над тэрыторыяй краіны, на якую да таго ж прэтэндавалі іншыя суседнія ўрады, з паўнавартасным прызнаннем, з захаваннем усіх патрабаванняў міжнароднага права даводзілася яшчэ пачакаць. Але ўсё ж была адна галіна дыпламатычнай дзейнасці, дзе поспех быў відавочны. Гэта консульская справа. Статус грамадзянства быў уведзены фактычна з першых дзён дзейнасці Народнага сакратарыяту БНР. Ад сакавіка да лістапада 18-го году канцылярыя першага беларускага ўраду выдала тысячы адмысловых пасведчанняў, з якімі іх уладальнікі, грамадзяне БНР, маглі ездзіць праз межы і лініі франтоў. Закон аб грамадзянстве Беларускай Народнай Рэспублікі быў прыняты ў снежні 19-го году. Паводле яго, беларускім грамадзянінам лічылася кожная асоба, якая да 14-го году была прыпісаная да тэрыторыі Беларусі і карысталася правам расейскага падданства. Грамадзяне гэтай катэгорыі залічваліся ў беларускае грамадзянства аўтаматычна і меліся неадкладна атрымаць нацыянальныя пашпарты. Агульнаграмадзянскія пашпарты былі надрукаваныя ў Берліне ў 19-м годзе ў друкарні Язэпа Галеўскага. Пашпарт складаўся з 12 сторонак, на вокладцы была выява герба пагоня. У пашпарце таксама пазначаліся месца і дата нараджэння, падданства, асаблівыя прыкметы, рост, колер валасоў, вачэй. Пашпарты выдаваліся пад даным БНР на 6 месяцаў за 50 марак для праезду ў старыя дзяржавы і за 25 у новаствораныя на тэрыторыі былой Расіі. А з заўсім бедных і быўшых ваеннапалонных, як было напісана ў інструкцыі, плата бралася ў суме толькі 5 марак. Апрача гэтага існавалі і дыпламатычныя пашпарты, на галоўнай старонцы якіх пісалася: «Мы, урад Беларускай Народнай Рэспублікі, іменем беларускага народу просім усе ваенныя і цывільныя установы чужаземных дзяржаваў і загадваем усім прыслухаючым нам, ваенным і цывільным уласцям, каму гэты пашпарт будзе паказаны, дазволіць свабодны праезд такому і такому і даваць яму патрэбе усялякую дапамогу». Сотні людзей з пашпартамі Беларускай Народнай Рэспублікі, нават і тысячы, рэальна перамяшчаліся праз розныя межы паваеннай Еўропы, і дакументы гэтыя ні ў кога не выклікалі сумневу ў іх юрыдычнай моцы. Ну, амаль ні ў кога. Сакратар місіі БНР у Рызе Ян Качарапук з ад'ютантам і кур'ерам у снежні 19-го выехалі з Рыгі ў Берлін, але былі затрыманыя на літоўскай мяжы. Прычына затрымання – пашпарты Беларускай Народнай Рэспублікі, на якіх, як і на іншых пакетах і дакументах, былі пячаткі БНР з літоўскім гербам. Усе трое пайшлі пад суд і праседзелі месяц у ковенскай турме. Але выпадак з раўнівымі літоўцамі быў хутчэй выключэннем. З пашпартам БНР сапраўды можна было перасячы лінію фронту, даць тэлеграму з Берліну, пасяліцца ў гатэлі ў Парыжы, падпісаць юрыдычны дакумент. Вось жа на пытанне, ці існавала дзяржава БНР, тыя тысячы беларусаў, якія ў 20-е гады мінулага стагоддзя падарожнічалі па свеце, маючы ў кішэні пашпарт з пагоняй, з поўнай упэўненасцю адказалі б станоўча.